Каля мільёна кветак і акцэнт на хваёвыя. 2 месяцы на навядзенне чысціні і парадку. До 1 чэрвеня працягваецца месячнік па санітарнай ачыстцы і добраўпарадкаванні паўночнай сталіцы. Асаблівая ўвага азеляненню, ліквідацыі стыхійных сметнікаў, навядзенню парадка на памятных месцах і воінскіх пахаваннях, у месцах адпачынку. На беразе ракі Відзьба ідзе уборка, рамонт і афарбоўка абсталявання. До 1 чэрвеня тут з'явяцца 2 новыя гульнявыя комплексы для дзяцей. Во время субботника и месячника мы проводили работу по выгребанию листвы, вывозу, посадке новых деревьев, удалению старых сломанных, подкраске детского оборудования, ремонту детского оборудования, покраска беседок, мостов. Провели совместно с экологией конкурс по устройству скворечников и уже разместили вот здесь в зоне 30 новых скворечников для птичек. Высадили больше 350 деревьев здесь в этой зоне. На будущее планируем уже где-то к 1 мая здесь будет торговля, прокат детского оборудования, прокат катамаранов, порядка 30, лодки тоже смотрим. Віцебск стане яшчэ больш зялёным. Горад упрыгожаць новыя дрэвы і кветкавыя кампазіцыі. А да юбілейнага фестывалю мастацтваў Віцебскі зелянбуд рыхтуе нешта незвычайнае. Кажуць, рассада падрастае, чакаюць спрыяльнае надвор'е. Наш город достаточно красивый, хочется сделать его еще более красивым, поэтому в этом году мы сделали акцент на более хвойные растения, чтобы придать зелени нашему городу. Поэтому и в рамках субботника, и просто посадок весенних мы стараемся не просто посадить елочку, а создать какие-то новые композиции, которые в дальнейшем мы планируем также придавать им геометрические фигуры, чтобы это была какая-то изюминка нашего города. Мы здесь высадили можжевельник казацкий, который тем самым тоже подчеркнет какие-то наши фигурки. Мы посадили вдоль набережной плакучую иву, которая придаст шарам нашей речки. То есть, безусловно, это будет одной из таких перспектив, которые, когда придя сюда, постоять у водоема под плакучей ивой. Мы посадили здесь туи брабант, которые также мы хотим их делать им стрижку, чтобы это было что-то тоже эксклюзивное, необыкновенное и подчеркивало вот эту местность тем, что не просто прийти прогуляться, но также еще, чтобы люди получали удовольствие, глядя на эту красоту. В рамках уже весенней посадки в городе мы уже посадили около 4000 саженцев, и мы на этом еще не останавливаемся, так как благоприятный период у нас до 14 мая включительно. Мы будем дальше продолжать озеленять наш город, ну и, соответственно, в осенний период продолжим. Адміністрацыі раёна ў Віцебска зараз амаль кожны дзень арганізоўваюць брыгады па ўборцы і навядзенні парадку ад прадпрыемстваў, арганізацый і навучальных устаноў. Есть распоряжение администрации, по которому ежедневно выделяется 50 человек с разных предприятий, сборная бригада, которая приступает по мере необходимости на землях общего пользования, либо уборки несанкционированных свалок, уборка листвы, наведение порядка, посадка деревьев. Так, силами района мы дополнительно в этом году уже посадили более 1000 деревьев. Это в зоне Чапаева за водозабором. Пока приостановимся, остальное будем уже по осени досаживать. То есть формируем зеленый облик нашего района. Разам за зялёную Беларусь пад такім дэвізам па ўсёй краіне ідзе экалагічная акцыя па закладцы алей і паркаў. У Віцебскай вобласці гэтай вясной плануецца высадзіць больш за 11 000 дрэў і 6 000 кустоў. З'явяцца звыш паўсотні сквераў народнае адзінства. Масавае азеляненне пачалі з зон адпачынку. На рацэ Відзьба работнікі абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя высадзілі вербы і туі. Мы часто занимаемся посадкой деревьев. Я считаю это занятие очень увлекательным, потому что потом это вырастает огромное дерево, и ты знаешь, что ты в это вложился. Это улучшает наш город, будет более красивым, и экология станет лучше. Это даже честь выпала, что нас пригласили, что будут наши деревца здесь сидеть. Нас не будет, а они будут. И нас это будет радовать душевно, что вот останется память о нас.
Бліжэй да вады высаджвалі вярбуніцу, крыху воддаль, хвойныя расліны. Работнікі віцебскага зелянбуду прапанавалі гэтыя расліны для стварэння кампазіцый, якія стануць сапраўдным упрыгожаннем набярэжнай. Увесь пасадачны матэрыял яны вырасцілі ў сваіх гадавальніках. Толькі за дзень у зоне адпачынку Віцьбы высадзілі больш за 160 дрэў. Гэта першая масавая акцыя эколагаў, якая дала старт азеляненню горада. Пасадкі дрэў запланаваны ў зонах адпачынку, скверах і парках, а таксама ў новых мікрараёнах жылой забудовы. Эколагі намерены дайсці да кожнага населенага пункта і задзейнічаць у азеляненні як мага больш людзей. На сегодня уже более 2500 деревьев в рамках экологической акции по созданию парков, скверов, народного единства. Они уже посажены, эти деревья. Всего планируется высадить порядка 23 тысяч деревьев и кустарников. Это только в населенных пунктах и только в весенний период. Соответственно, эта работа, с этой работой мы дойдем и постараемся дойти до каждого населенного пункта большого, малого города на территории Витебской области. Не менш за 300 тысяч жыхароў Віцебскай вобласці прынялі ўдзел 17 красавіка ў рэспубліканскім суботніку. Працавалі на сваіх рабочых месцах, добраўпарадкавалі населеныя пункты і гісторыка-культурныя каштоўнасці, рыхтавалі дзіцяча-аздраўленчыя лагеры да летняга сезона. Кіраўніцтва вобласці ў гэты дзень высадзіла дрэвы на вуліцы Гагарына ў Віцебску, дзе працягваецца рэканструкцыя. Дзелавы касцюмны рабочае адзенне змяніў у гэты суботні дзень Мікалай Шарснёў. Спачатку знаёміўся з ходам рэканструкцыі вуліцы Гагарына, якая паступова ператвараецца ў сучасны праспект. З якімі сутыкнуліся складанасцямі, колькі грошай асвоены, ці справяцца будаўнікі за 2 месяцы. Толькі пасля гэтага губернатар бярэцца за рыдлёўку. Саджанцы для суботніка вырасцілі ў віцебскім лясгасе. Першыя лісце на маладых кустах і дрэўцах паявяцца ўжо сёлета. Цалкам прыжывуцца яны за 3 гады. І гэтае месца стане скверам. Пасадкі кампенсаваныя замест дрэў, якія прыйшлося вырубіць на Гагарына, каб пашырыць вуліцу. Калі актыўныя работы на магістралі завершаць, разбіць клумбы і пасадзіць дрэвы плануюць уздоўж усёй дарогі. Улица Гагарина практически она опутана сетями. Проблема в том, что нет возможности создать объездную дорогу, пустить транспорт. То есть нам приходится участками выносить сети и перепускать транспорт. Мы принимаем сейчас решение, погода позволяет, и почва подошла к тому, что уже подсыхает, грязи нет, мы начинаем практически работать круглосуточно. Для того, чтобы за оставшиеся 2 месяца выполнить весь объем работы. Это огромнейший объем работы по асфальтированию, по благоустройству, по высадке деревьев, кустарников и так далее, и так далее. Рэканструкцыю вуліцы Гагарына пачалі летам мінулага года, адразу пасля ўводу ў строй полацкага пуцеправода. Яго рэканструкцыя абышлася значна танней запланаванага, і зэканомленыя грошы па ўзгадненні з прэзідэнтам краіны вырашылі накіраваць на далейшае развіццё дарожна-транспартнай інфраструктуры Віцебска. Так і пачалася маштабная мадэрнізацыя магістралі. Работы не спыняліся нават зімой у моцныя маразы. Зараз будаўнікі займаюцца заменай інжынерных камунікацый, электрычных, газавых, водаправодных і каналізацыйных сетак, а таксама ліній сувязі. І гэта самы складаны этап. Акрамя таго, будаўнікі працуюць і на самой магістралі, ставяць бартавы камень, уладкоўваюць дарожнае палатно, укладваюць тратуарную плітку. Третья очередь у нас фактически все коммуникации, все бордюры стоят, только идет сейчас благоустройство, это тротуара, укладка плитки и подготовка дорожного полотна под асфальтирование первого слоя. Штодзень на аб'екце працуюць амаль 250 чалавек. Задзейнічаны звыш 80 адзінак тэхнікі. Работы вядуць увесь светлавы дзень без выхадных. Каб справіцца ў тэрмін, будаўнікі пяройдуць на кругласутачны рэжым. Месцічы, безумоўна, сутыкнуліся з пэўнымі нязручнасцямі падчас такога актыўнага будаўніцтва. Аднак перажываюць іх мужна, разлічваючы на добры вынік. Конечно, ждем. Я думаю, что это будет замечательно, просторно. Не изменится движение, темп жизни. Мы согласны подождать еще год, но чтобы улица была приличная. Чтобы дома поменяли, убрали вот эти старенькие домики, все построили новые дома. Чтобы улица стала городской, не деревенской, не развальной.
Это наше пожелание у всех. Працягласць вуліцы Гагарына 5 кіламетраў. Рэканструкцыя зменіць іх да непазнавальнасці. Тут пашырыць праезжую частку, уладкуюць пешаходныя і веладарожкі, паставіць новыя ліхтары і прыпынкі грамадскага транспарту. Дарэчы, завяршыць усе работы і поўнасцю адкрыць магістраль для руху транспарту плануюць у ліпені да міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. У мікрараёне Медцэнтр у Віцебску 2,5 гады таму па ініцыятыве гарадской арганізацыі БРСМ быў закладзены сквер моладзі. Тады актывісты паабяцалі, што будуць сачыць за гэтай зонай адпачынку і працягнуць яе добраўпарадкоўваць. Ускапаць кветнік, сабраць мінулагодняе лісце, адрамантаваць лаўкі, агледзець дрэвы і кустарнікі, каб замяніць кволыя расліны. Справа не вельмі складаная, але яна таксама патрабуе часу і асабістых намаганняў. Побач з дарослымі далучаюцца да добрых спраў і дзеці. Маштабныя работы разгарнуліся на тэрыторыі абласнога клінічнага цэнтра медыцынскай рэабілітацыі для інвалідаў і ўдзельнікаў баявых дзеянняў на тэрыторыі іншых краін. Работы па рэканструкцыі медустановы ўвайшлі ў інвестыцыйную праграму паўночнага рэгіёна і фінансуюцца з абласнога і рэспубліканскага бюджэтаў. Будаўнікі працуюць на сваіх рабочых месцах, а работнікі цэнтра добраўпарадкоўваюць тэрыторыю. Да іх далучыліся супрацоўнікі галоўнага ўпраўлення па ахове здароўя і камітэта па будаўніцтве і архітэктуры. Палова грашовых сродкаў, заробленых на суботніку, накіравана Міністэрству аховы здароўя на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы медустаноў. Другая палова застанецца ў распараджэнні аблвыканкама і будзе выдаткавана на рамонт, рэканструкцыю, рэстаўрацыю мемарыяльных комплексаў, месцаў баявой і воінскай славы часоў Вялікай Айчыннай вайны. Вясновыя суботнікі ў абласным цэнтры працягваюцца. У мінулую суботу ў Віцебску заклалі ябланевы сад у гонар двойчы героя Савецкага Саюза генерала Афанасія Белабародова. Так заявіла пра сябе моладзевая гісторыка-мемарыяльная экспедыцыя «Славы герояў будзем дастойныя». У Віцебску да яе далучыліся ветэраны вайны ў Афганістане, педагогі і навучэнцы сярэдніх школ і гімназій.